Хвала Христу, дорогие браты и сестры! Вітаю вас у наших адвентовых разважаннях. Сёння дзень другі. І тэмай нашага марыйнага разважання на сёння ёсць тэма «Шлях да Марыі». Як я ўжо казаў у запрашэнні на гэтыя адвентовыя разважанні, што грунтаваць я іх буду дзесьці на асабістым досведзе. І дазвольце на самом пачатку распавесці вам, як выглядаў мой шлях да Маці Божай. Насамрэч, мой шлях да Маці Божай дзесьці так і сінхронна ішоў з шляхам да Бога, якога я дзесьці яшчэ не разумеў, не пазнаваў, бо як шматлікія, хто мяне ведае, то таксама ведаюць, што мае бацькі неверуючыя людзі і даволі-такі такія, якія не практыкуюць веру. Ні моя мама, ні мой таксама тата. Таму не было каму мне гэту веру дзесьці перадаць. Тым носьбітам веры каталіцкай для мяне была моя бабуля, якую я вельмі моцна любіў, якая падаравала мне менавіта той досвед, тую практыку веры. Над усё тая, якая з дзядулей паказала, як гэту веру трэба чыніць у сваім асабістым жыцці. Дык вось, усё пачалося ў 99-м годзе у невялічкай парафіі маёй бабулі Вішнева, што ў Валожынскім раёне. У нашай парафіі была пілігрынацыя фігуры Маці Божай Фацімскай. Гэта была цудоўная падзея. Я памятаю, як усю парафію, усе вёскі дзесьці так злучыліся ў такі сямейны клімат. Усе хацелі Маці Божую прывітаць. Што было цікавым, то у адно злучыліся як праваслаўныя, так і католікі, бо ў вёсках не было такой хаты, якая б не прыняла да сябе найсвяцейшую Панну Марыю у фігурцы Мадонны Фацімскай. Прымалі як католікі, так і праваслаўныя, веруючыя і няверуючыя. Усе адкрывалі свае дамы для Божай Маці. І вось быў такі момант, што ў нядзелі Маці Божую прыносілі ў касцёл. Там яна была падчас нядзельнай эўхарыстыі, там людзі да яе ўсе маліліся. А ўжо з панядзелка па суботу яна пілігрымавала па ўсіх вёсках Вішнеўскай парафіі. Дык вось, калі пілігрынацыя ўжо даходзіла да вёсак нашай стараны, памятаю у нядзелю такую сітуацыю. Мне было 10 год. Міністранты ў бочнай капліцы Святого Крыжа, ці гэта былі міністранты, іншыя хлапцы, напэўна, дзесьці біліся за крыж. Хто будзе насіць крыж перад Маці Божай? Крыж, які павінны быў быць ісці на начале працэсіі. За ёй шла дзяўчына, апранутая ў вясельную сукенку з фатой, якая несла ў сваіх руках Божую Маці, а вакол яе быў прыгожы вялікі вянок, які неслі дзеці. Дык вось, а хлапцы неслі крыж. І гэта быў такі гонар. Памятаю, там была цэлая бойка. Хто павінны несці крыж там у буду, потом з буды пад канаву, з-пад канавы у вярцімы, з вярцімаў у доржня, з доржняў у лінкі, дзе жыла моя бабуля. Я тады не быў ні міністрантам, дзесьці не такім прыбліжаным таксама да алтара. Але мяне дзесьці так захапіла сама эта фігура Маці Божай Фацімскай. І пасля святой імшы я, як малы хлапец, проста стаяў каля Божай Маці на каленях і маліўся. Маліўся, заплюснуў вочы. І так шчыра маліўся, аж урэшце-рэшт да мяне падыходзіць ксёндз Уладзіслаў Чарняўскі. Гэта наш пробашч, якога мы вельмі моцна паважалі, любілі. І на якога гледзячы, мы так думалі, што я асабіста, што гэта такі святы чалавек, што да яго дакрануцца нават гэта было штосьці такое надзвычайнае для мяне, для хлапца. І вось ён так кладзе сваю руку мне на плячо і пытаецца: «Ты ўнук Лілі?» Я ківаю галавой так. «То будзеш насіць крыж ты». Я памятаю, што мяне нават не пыталіся, мне проста сцвердзілі той факт, што я вазьму крыж і буду вадзіць гэту фігурку, якая мяне так моцна захапіла, з хаты ў хату. Я нічога не сказаў, выйшаў з касцёла, бабуля ўжо адвязвала нашу кабылу, і я кажу: «Бабуля, Чарняўскі сказаў мне, што я буду насіць крыж». Бабуля ад радасці мяне абняла, заплакала, кажа: «Артур, ты ведаеш, які гэта гонар, якая гэта хвала, ты будзеш
тым, які будзе паказваць шлях Маці Божай да нашых хатаў. І дзесьці ў гэты момант мяне дзесьці асеніла. Я зразумеў, я буду навігатарам Божай Маці. Я буду ее водить по ўсіх хатах. Вы сабе не уяўляеце, з якім гонарам я нёс гэты крыж, высок, хоць балелі рукі, каб усе глядзелі. За маімі плячамі шла Мадонна, шла Найсвяцейшая Панна Марыя. Я рыхтаваў ёй шлях і адначасова рыхтаваў шлях свой да яе. Я рыхтаваў шлях да Маці Божай Фацімскай. Увогуле, Фацімская Мадонна і яе аб'яўленні, яны унікальныя. Там столькі шмат інфармацыі, столькі шмат глыбіні, якая дапаможа па-сапраўднаму зразумець шматлікія таямніцы для кожны хрысціянін. Таму варта, браты і сёстры, дзесьці пачытаць, зразумець, дзесьці перажаваць духоўна тыя словы, якія Найсвяцейшая Панна Марыя заставіла менавіта ў партугальскай Фатіме. Адны словы мяне вельмі ўразілі. Найсвяцейшая Панна Марыя падчас свайго аб'яўлення сказала: «Хачу быць больш вядомай. Хачу быць больш любімай. Гэта шлях да збаўлення. Гэтага хоча Бог». Штосьці дзіўнае. Так разважаючы над гэтымі словамі, прабачце, што так скажу, мне дзесьці, на першае, скажем, маё ўражанне, дзесьці прыйшло ў галаву, што Маці Божа хоча стаць зоркай, знакамітасцю, хоча стаць той, якой будуць усе ведаць, усе будуць шанаваць, усе будуць за ёй бегаць. І ў пэўным сэнсе, праз тое, што мы павінны яе любіць і ведаць, хоча стварыць пэўны свой такі фан-клуб. Фан-клуб Божай Маці. Людзі, якія будуць па-сапраўднаму зіхацець, радавацца, калі будуць яе бачыць, гледзячы на яе постары, на яе абразы, на ружанцы, фігуркі з яе выявамі. Так як гэта дзеецца ў пэўным сэнсе у поп-культуры, так? Калі ёсць нейкая зорка, ёсць людзі, якія па-сапраўднаму дзесьці яе любяць, яны абклейваюць усё сваімі постарамі гэтых зорак, слухаюць усе іхныя песні, ездзяць на ўсе іхныя канцэрты, нават калі яны каштуюць шмат-шмат грошаў. Штосьці падобна часамі выглядае і ў нашай практыцы марыйнага набажэнства. Мы становімся такімі фанамі Найсвяцейшай Панны Марыі, молімся шмат ружанца, шмат у нас выяваў Божай Маці, часамі ў адным касцёле іх можна знайсці па 14 і 20, што не з'яўляецца нармальным. Хопіць адной выявы, якая будзе па-сапраўднаму дзесьці шанаваная праз сапраўдных дзяцей Божай Маці. Дык што ж Божая Маці хацела сказаць нам у Фатіме? Думаю, у пэўным сэнсе, браты і сёстры, толькі зараз зразумейце мяне правільна, буду тлумачыць, што хачу сказаць, бо часамі мае думкі вельмі такія іншыя. Бо кожны з нас дзесьці унікальны іначай думае, гэта багацце. Дык вось думаю, што Маці Божая па-сапраўднаму зоркай, такой зоркай па-сапраўднаму хацела стаць. І па-сапраўднаму хацела мець пэўны фан-клуб, пэўных паслядоўнікаў Божай Маці. Зараз буду вам тлумачыць. Зорка, калі кажу пра зорку і хачу зараз тлумачыць пра Божую Маці, то адзіная зорка, якая ў мяне дзесьці уваходзіць у галаву, гэта не тыя зоркі, якіх мы бачым у інтэрнэце, тэлебачанні, але зорка Бэтлеемская. Зорка Бэтлеемская над зямлёю зяе. Па-сапраўднаму, гэтую зорку, якая апісана ў Святым Евангеліі, я усім сваім сэрцам асацыірую з Божай Маці. Зорка Бэтлеемская ўзнікла раптам на зорным небе. Узнікла каля ўсіх іншых зорак і зацьміла іх сваёй прыгажосцю. Яна зазяла, яна была большая, яна была больш выразная, яна па-сапраўднаму у пэўным сэнсе сваім святлом, сваёй прыгажосцю рухалася. Тым самым хацела сказаць: зірніце на мяне, я іншая, я не проста такая зорка, якіх вы так шмат маеце на гэтым небе. Я зорка, якая хачу вас прыцягнуць да сябе. Хачу, каб вы закахаліся ў мяне. Хачу, каб вы пайшлі за мною.
Ну і гэта ў пэўным сэнсе, дарагія браты і сёстры, сталася. Мудрацы, якіх мы так традыцыйна называем тры каралі, вось, напэўна, былі астраномамі, магчыма, іншыя нейкія навукі яшчэ там вывучалі. І вось яны, якія сачылі за зорным небам, убачылі іншую зорку, якая проста ўсе зоркі паваліла. Гэта была зорка суперстар. І гэтыя мудрацы, яны ў ёй закахаліся, яны сталі фанамі бэтлеемскай зоркі. Таму яны, не гледзячы і не ведаючы ўсяго, што там, куды вядзе гэта зорка, на што яна з'явілася, яны збіраюць усё, што там маюць, напэўна, шмат выдаткаў пайшло ім на гэтае падарожжа, невядомае падарожжа, але гэта было падарожжа людзей, якія былі захопленыя зоркай, якія ішлі за ёю, якія хацелі ведаць, што азначае гэтае святло, гэтая прыгажосць, гэтая прывабнасць і ўрэшце рэшт, да чаго яна павінна нас накіраваць. Таму ідуць, не ведаючы куды, ідуць за святлом і прыгажосцю гэтай зоркі. І прыходзяць у Бэтлеем, у дом хлеба. Зорка прывяла мудрацоў не куды-небудзь, але да Бога, які нарадзіўся у Бэтлееме, што тлумачыцца «дом хлеба». Дзесьці памятаю такі момант пасля смэпа, калі мы ўжо дайшлі да Буцлава, быў такі момант, што можна было дзесьці асабіста памаліцца пры Маці Божай. Я сядзеў у сталях каля абраза Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, назіраў за тым мноствам людзей, якія на каленях шлі да гэтага абраза, якія спявалі, маліліся, прасілі. Шмат інтэнцый, напэўна, гучала ў гэты дзень перад іконай Божай Маці. І ўжо быў такі момант, што ўжо заставалася там 15-20 хвілін да распачацця Еўхарыстыі пілігрымаў. І я разважаў, што вось мы, якія так от любім пілігрымкі, ну вось так от у Беларусі гэта папулярна, у Польшчы яшчэ трохи іншых краінах свету. Мы ідзем як тыя мудрацы, не? Як тыя такія пілігрымы, ну, за зоркай, за Божай Маці, ідзем за ёй, за яе святлом, за яе прыгажосцю. Падчас пілігрымкі разважаем над гэтай прыгажосцю, разважаем над тым святлом, якое яна падарыла нам, грэшным людзям. І ўрэшце рэшт наша мэта гэта храм, ці гэта Буцлаўскай санктуарый, ці гэта касцёл у Тракелях, Лагішыне, Люрдзе, Фаціме, Чэнстахове. Гэта дом хлеба, Бэтлеем, бо кожны касцёл з'яўляецца домам хлеба, дзе захоўваецца містычны хлеб Езуса Хрыста, ягонае цела. Гэта тое месца, дзе Еўхарыстыя цэлебруецца, дзе гэты хлеб становіцца жывым хлебам, Божым хлебам, Богам хлебам становіцца. Гэта той дом, дзе гэты хлеб кожны можна пакаштаваць і праз гэта дзесьці яшчэ больш прыблізіць сваё забаўленне, тую любоў Бога, які прагне праз святую камунію кожнага з нас абняць, прытуліць, сказаць, як мы вельмі важныя. І Марыя праз гэту нашу, скажем, такі фан-рух да яе ў пілігрымках, да тых месцаў, дзе асаблівым чынам праявіла сябе неяк цудоўным чынам, яна, як зорка Бэтлеемская, вядзе нас у дом хлеба, да Езуса Хрыста, дзе мы хочам з ім з'яднацца, хочам яго прыняць, хочам яго зразумець. Гэта і ёсць сапраўдная зорка. Зорка, якая захапляе, якая вядзе за сабой, якая сваёй прыгажосцю хоча сказаць: зірніце на мяне, звярніце ўвагу, але ўрэшце рэшт яна прыводзіць у Бэтлеем, у дом, дзе ёсць жывы хлеб. Вяртаючыся да маёй гісторыі шляха да Марыі, які, як вы пачулі на пачатку, распачаўся ў Вішнева падчас пілігрымацыі Найсвяцейшай Панны Марыі Фацімскай, я вам хачу сказаць такую рэч. Увогуле, хто быў у Вішнеўскім касцёле, то ведае, што цэнтральнае месца ў галоўным алтары займае вялікая ікона Маці Божай Вішнеўскай, тую, якую мы называем традыцыйна ў вёсцы наша серабрыстая пані. Там Маці Божая ва ўвесь рост трымае Езуса Хрыста ў кароне, ў серабрыстых сукенках і сваёй рукою на яго паказвае.
І такі вобраз Маці Божай дзесьці быў у маёй галаве, таму што ўжо ў касцёле я быў, бабуля мяне вадзіла, калі гэты вобраз, ён таксама засланяўся абразом святога Казіміра, гэта было так трыумфальна, людзі спявалі, стаялі на каленях, калі паднімаўся абраз, калі апускаўся, і ў цэнтры увагі гэта была Маці Божая. Ну, яна трымала Бога, Езуса Хрыста. Таму у мяне такі вобраз быў, калі я бачыў гэту ікону, што Марыя гэта такі прыгожы, упрыгожаны рознымі якаснымі каштоўнымі камянямі, золатам і серабром трон для Бога. Бо Бог сядзіць на ёй, у яе на руцэ. Яна тая, якая з'яўляецца тронам, які дэманструе нам Езуса Хрыста. Марыя, якая хоча нам яго паказаць у пэўным сэнсе. Дык вось падчас пілігрынацыі Божай Маці Фацімскай я глядзеў на гэту невялікую фігурку, якая хадзіла па нашых хатах. І хто ведае, як яна выглядае, ну то я быў такім здзіўленні. Яна была нетыповая для мяне, бо яна не трымала на руках Езуса Хрыста. І я памятаю, што з хаты ў хату я станавіўся бліжэй да Маці Божай. Ну, в прынцыпе, мяне бабуля піхала ў першы гад да дзяцей, каб я стаў каля фігуркі, каб я маліўся. Я глядзеў на Божую Маці, і ведаеце, што я прасіў, маліўся ў этой Божай Маці Фацімскай. Так і не смейцеся. Я кажу: Маці Божая, дзе ты схавала Езуса Хрыста? Пакажы мне яго. Дзе ты яго маеш? Я хачу бачыць Езуса Хрыста. Того, якога я традыцыйна бачыў на вішнеўскім абразе. Того, якую ты абдымаеш і паказваеш рукою. І ведаеце, гэтыя мае малітвы, такие молитвы прэтэнзій, дзе Езус Христос, пакажы мне Езуса Христа, скончыліся па-сапраўднаму трыумфам. Бо Маці Божа мне гэтага Христа паказала. Гэта адбылося 19 жніўня таго ж 1999 года, калі ў пэўным сэнсе дазрэў, распусціўся духоўна, падрос духоўна. Я папрасіў бабулю, каб яна падрыхтавала мяне, завязла ў касцёл да першай святой камуніі. Я захацеў свядома увайсці ў дом хлеба, у Батлеем, і гэты хлеб упершыню спажыць. Што і сталася. За што Божай Маці Фацімскай вельмі моцна удзячны. Бо мой шлях да Марыі і тое, як я рыхтаваў шлях да яе, несучы крыж, а таксама стаўся такім момантам майго шляха да яе, а праз яе я дайшоў у Батлеем. Дайшоў у дом хлеба, дзе сустрэў сапраўднага Бога, якога ўжо ніколі не адпушчу. Ён цяпер мой любімы, мой адзіны. І гэта ёсць прыгажосць марыйнага культу. Той абраз Маці Божай Вішнеўскай паказвае рукой на Хрыста, якога трымае на другой руцэ, у іканапісе называецца адзігідрыя, што пераводзіцца як паказваючая шлях, паказваючая дарогу. Маці Божа, якая паказвае дарогу да Езуса Хрыста. Не на сябе. Не я тут зорка, глядзіце, вось я прыгожая, вось мае залатыя сукенкі, вось мае кароны, ўсё як трэба. Не, яна міма ўсёй прыгажосці, міма гэтага бляску. Бо яна зорка. Для мяне заўсёды будзе зорка. Яна паказвае на Езуса Хрыста. На сапраўдную мэту, на сапраўднага зорку сонца, які, як у традыцыі першых хрысціянаў, маляваўся як Deus Sol Invictus, Бог сонца справядлівасці. Марыя заўсёды паказвае шлях да сына. Марыя – гэта не зорка сённяшняга інтэрнэту. Зорка, якая жыве толькі пакуль зяе яе хвала. Гэтым яна сілкуецца, гэтым яна жыве. І калі гэтага няма, яна знікае. Мы ведаем гісторыі шматлікіх зорак, якія калісьці былі вельмі папулярнымі, а зараз яны ў пэўным сэнсе ніхто. Маці Божа зорка, якая не пітаецца той хвалою, той, што ёй аддаюць гэту хвалу яе паслядоўнікі. Яна пітаецца тым, што тыя, якія ідуць за ёй, даходзяць да мэты. Бо гэтае святло зоркі, гэты бляск і гэтае захапленне заўсёды заканчваецца Езусам Хрыстом. Святы папа рымскі Павел VI калісьці сказаў: калі хочаце быць тоеснымі хрысціянамі, вы павінны быць марыйнымі. І ў гэтым у пэўным сэнсе заключаецца пэўны фундамент, дарагія мае. Бо марыйнасць у нашым жыцці, у нашай веры, у нашым духовным досведзе
мае ключавы момант. Яна з'яўляецца той, якая нас робіць па-сапраўднаму тоеснымі. Гэта значыць свядомымі той мэты, якую мы павінны з вами здабыць. Марыя заўсёды з'яўляецца адзігітрыяй, зоркай, якая паказвае шлях да Хрыста. І таму сёння я бы дзесьці так заахвочваў кожнага з вас зрабіць у пэўным сэнсе рахунак сумлення. Пераглядзець спектр сваёй марыйнай пабожнасці. Так, паглядзець на тыя практыкі, якія я чыню, дзесьці пераліснуць успаміны пілігрымак, які я адбыў, паглядзець на тыя абразы марыйныя, якія я маю, якія ушаноўваю, якія найбольш люблю. І дзесьці паглядзець на іх глыбіню. Справа ў тым, што тая мая марыйная пабожнасць, мой ружанец штодзённы, мае пілігрымкі, ці яны прывялі мяне па-сапраўднаму ў дом хлеба, ці яны яшчэ больш і больш мяне захапілі Хрыстом, дапамаглі мне яго больш разумець, больш любіць. Бо калі не, штосьці значыць у нашай марыйнай пабожнасці не працуе. Магчыма, мы засталіся толькі на ўзроўні фан-клуба і не дайшлі да мэты, захапіліся святлом зоркі, але не пайшлі за ёю. Марыя з'яўляецца зоркай, якая вельмі моцна просіць і настойвае. Ідзіце, дзеці. Бо калі застанецеся ў сваіх хатах і будзеце праз акно глядзець на мяне, захапляцца мною, ваше хрысціянства будзе фанатычным. Яно не будзе мэтанакіраваным. Я Марыя зорка, якая вяду ў дом хлеба, вяду да майго мілаванага сына. Пераглядзі сваю пабожнасць, пераглядзі свае адносіны з Маці Божай і паглядзі, куды твая пабожнасць зорка завяла цябе. У Бэтлеем чи яшчэ куды-небудзь. Традыцыйна пасля гэтага відэа прашу вас 5 хвілінак пабыць у цішы, паразважаць, падумаць, зрабіць гэты рахунак сумлення марыйнай пабожнасці. І пасля 5-хвіліннага, скажем, такога разважання, прашу вас усіх так з сэрца памаліцца 3 Вітай Марыя. Всяго найлепшага. Да заўтра. Нас чакае 3-й дзень нашых адвентовых марыйных разважанняў. З Богам!